Сораму ні ценю там, дзе адсутнасць сумлення. Каб было пустагола на сталах, ВЧБшны дамогся сцяг. Дык вось запомніце, беларусы, немаўклівае стада. Калі іншыя сем'і галадалі пад ганьбы сцягам, тут ды сюды ашалела маршыравалі ад 6 да 6. Зразумець можна, як умелі, так зараблялі. Цяпер што толькі прыдумаем, можам піць і есці, дзякуй Богу, не сустракаем груз 200. Задумаў, каб беларусы батальёны папоўнілі дзесьці? Нам такога не трэба ні святла, ні цяпла. Такой турботы толькі нам і не хапала. Не адчапіцеся ад дэманічнай навалы. Што з намі было б, каб не вымела мятла? ВЧБшны сцяг і галоўнага змагара. Яшчэ пытанне. Успомнілі, як такую мятлу называюць славяне? Плямы ёсць і на сонцы. Але чаго вартыя шалёнцы сярод так званых патрыётаў на ўдалёнцы? Павука не трэба прасіць і вучыць павуцінні плесці. А яно ў кожным павароце і тэксце. Таксічнасць максімальная, але чаго чакаць ад таго, хто звык з чужых рук піць і есці? Мы просім неба і паднябесся, каб людзі схамянуліся, адышлі ад мяжы БЧБэсся. Вылікуем раны, выкінем раздораў капканы, скінем ярмо маніпуляцый, падману, выйдзем з ідэй утапічных туману і нарэшце разам росквіту сустрэнем світанне. А яно не за гарамі.